Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры. Ведаеце, звычайна я гавару, мы пачынаем гаворку. А вось сённяшнім суразмоўцам можна сказаць, што мы працягваем гаворку, таму што мы сустракаемся кожны дзень на калідорах беларускага радыё, ў студыях, і нас аб'ядноўвае слова, любоў да слова, да таго, што гучыць з эфіра. І цытата майго сённяшняга суразмоўцы: я заўсёды ставіўся да слова вельмі паважліва і вельмі цаніў яго. Гэта сказаў мой сённяшні госць, акцёр, рэжысёр беларускага радыё Олег Вінярскі. Вітаю, Олег Александрович. Шчыра вітаю вас, Наум Яковлевич. Калі гаварыць пра слова, увогуле слова, якое гучыць, слова, якое, скажам, з чалавекам жыве з самага яго нараджэння. Так, для мяне, канешне, слова, перш за ўсё, гэта прыклад чалавечых паводзін. Вось такім яскравым прыкладам высокіх адносінаў да слова з'яўляецца верш Мікалая Гумілёва. Ён так і называецца «Слово». Я працытую, дазвольте. «Но забыли мы, что осиянно только слово средь земных тревог, и в Евангелии от Иоанна сказано, что Слово – это Бог. Мы Ему поставили пределом скудные пределы естества, и как пчелы в улье опустелом дурно пахнут мертвые слова». Ну што ж, дзякуй. А цяпер, я думаю, трэба пазнаёміць нашых тэлегледачоў з вашай біяграфіяй. Олег Вінярскі, акцёр, рэжысёр, пастаноўшчык радыёспектакляў. Нарадзіўся ў 1962 годзе ў паставах на Віцебшчыне ў сям'і ваеннага. Сям'я часта пераязджала, і ў 1978 годзе патрапіла ў Мінск, дзе Олег паступіў у Беларускі дзяржаўны тэатральна-мастацкі інстытут. Пасля яго заканчэння працаваў у Віцебскім акадэмічным тэатры імя Якуба Коласа. Адслужыў у войску, вярнуўся ў Мінск і з 1986 года працуе ў Белтэлерадыёкампаніі. У 1996 прыйшоў рэжысёрам у рэдакцыю літаратурна-драматычнага вяшчання, прачытаў звыш 50 класічных твораў беларускіх і замежных аўтараў, стаў вядучым шэрагу цыклавых праграм, такіх як «Духоўнае слово», «Помні імя сваё», «Сустрэчы з песняй», а таксама паставіў мноства радыёспектакляў. З'яўляецца аўтарам каля 40 аўдыёкніг. Ну вось ваша таксама цытата: «Я сябе не ўяўляў каля мікрафона. Я хацеў атрымаць прафесію рэжысёра, акцёра, каб выступаць на сцэне і здымацца ў кіно». А вось цяпер вы працуеце на радыё, не шкадуеце? Ніводнага разу. Якраз я прыехаў пасля войска ў Мінск, і мне хацелася папасці ў тэатр. Звычайны драматычны тэатр. Але так складваліся абставіны, што пакуль я рабіў гэтыя такія паказы сцэнічныя, то ў адзін тэатр, то ў другі, якраз тут у Мінску быў аб'яўлены конкурс дыктараў. Дыктараў беларускага радыё. Я яшчэ гэтага не ведаў, але мой аднакурснік Саша Памазанаў, светлая памяць, ён сказаў мне: «Олег, я тут працую стажорам, дык можа і ты прыйшоў сюды». І мы разам так сябравалі і працавалі. Я сказаў: «Саш, можа быць і добра, але я не ўяўляю сябе на гэтым месцы». Ён папярэдзіў, сказаў: «Нічога страшнага, ты проста прыйдзі, запішуць твой голас і больш нічога не будзе». Вось, і я паддаўся на гэтыя ўгаворы, я прыйшоў аднойчы ў беларускі дом радыё, і мяне запісалі проста в адной са студый. Я начытаў нешта там, газетную інфармацыю, ці якісьці, так сказаць, проста з перадачы нейкі выраз. Прайшоў пэўны час, і мне пазванілі з дома радыё, сказалі: «Олег, вы ведаеце, ваш голас так спадабаўся, і вы можете на конкурс
прыносіць свае дакументы і праходзіць гэты конкурс. І вось гэты конкурс быў у красавіку месяцы, якраз у 3 туры ён праходзіў. Там трэба было і чытаць і басню, і прозу, і нейкія вершаваныя творы. Я гэта ўсё прачытаў, і на апошнім туры я застаўся толькі адзін. Ужо канкурэнтаў не было. Амаль 300 чалавек прыходзіла, гэта былі розныя людзі, і педагогі, і ўрачы, і юрысты, а таксама акцёры. А вы маглі сабе ўявіць, што на радыё можна ставіць такія ж самыя спектаклі, як на сцэне, і гэта вось дастаткова складана, але ў той жа час многія людзі, якія не ходзяць у тэатр, слухаюць радыёспектаклі і уяўляюць сабе вось тое, што робіцца на сцэне, што робіцца на экране. Наум Яковлевич, я, канешне, уяўляў, і я нават скажу вам больш. Я, калі быў падлеткам і вучыўся ў апошніх класах школы, я не расставаўся з прыёмнікам. Аднойчы я падслухаў такую драматычную аповесць, якую інсцэніравалі на маскоўскім радыё, на ўсесаюзным тады радыё. І вось там я пачуў значыць, інсцэніраваныя старонкі спектакля паводле Жоржа Семенона. І ведаеце, я не мог стрымацца, мне трэба было выйсці ў горад там па нейкіх сваіх справах. Я ўзяў гэты прыёмнік і пайшоў з прыёмнікам, таму што мне вельмі было цікава даведацца, чым ж закончыўся гэты спектакль. І пасля гэтага тое, што я хацеў прачытаць у тыя гады, калі можна было гэта рабіць, то я гэта зрабіў. І зараз таксама раблю, трапіўшы у беларускі дом радыё, у наш славуты калектыў. А трэба сказаць, што тады калектыў сапраўды быў магутны, і кожная рэдакцыя была своеасаблівым такім прыкладам стаўлення і да слова, і да чалавечых адносін, і да прафесіі. Усё тое, што вы чуеце зараз, што з эфіра можна пачуць, гэта як бы такі сімбіёз тых уражанняў, якія я вынес з тых людзей, якія былі побач. Апошнім часам успомню па канале «Культура» беларускага радыё быў прачытаны апошні раман Владзіміра Караткевіча «Чорны замак Альшанскі». У 2000-м я прачытаў, а праз 20 гадоў я прачытаў яго яшчэ раз. І хачу вам сказаць, што гэта зусім 2 іншых твора. Там я быў чалавекам, які толькі прыглядаўся і толькі падышоў да гэтага слова, а тут я ўжо стараўся Караткевіча так паказаць, каб ён нам стаў яшчэ бліжэй і больш зразумелым, таму што тое, што ён апісвае, можна толькі з дапамогай гістарычных нейкіх кніг і хронік спасцігнуць, але гук робіць цуд. Ён настолькі прымагнічвае чалавека да прыёмніка ці радыё, што чалавек павінен заставацца разам з прыёмнікам доўгі час, пакуль не закончыцца перадача ці нейкі ўрывак. Радыёспектакль. Гэта трэба зрабіць так, каб слухач адчуваў, як шэпча лісце, як хвалі гайдаюцца, як людзі адзін аднаму прызнаюцца ў сваіх пачуццях. І гэта ўсё тое, што нельга ўбачыць, а толькі можна пачуць, як робіцца радыёспектакль. Першыя спробы, якія я зрабіў у 90-е гады, ведаеце, тады Ігор Васильевич Лапцінскі, мой такі хросны бацька у рэжысуры і у радыёмастацтве, ён запрасіў мяне на першую ролю, а праходзіць яшчэ 10 гадоў, і ў 96-м годзе я яго запрашаю ўжо ў якасці рэжысёра у свой першы радыёспектакль, які па творы быў пастаўлены Гілберта Кейта Чэстертана. І там ён сыграў ужо пад маёй рэжысурай. І, канешне, потым сказаў, што Олег, я думаю, што табе трэба пераходзіць у гэтую прафесію, і паступова
улівацца ў нашу рэдакцыю, літаратурна-драматычную рэдакцыю. І вось так гэты спектакль быў такой своеасаблівай экзаменацыйнай такой сесіяй, якую я так здаў, і потым перайшоў ужо непасрэдна да радыётвораў. А што такое радыёспектакль? Гэта, канешне, перш за ўсё магчымасць перадаць без дэкарацый, без касцюмаў, без грыма сутнасць літаратурнага твора. Не проста сутнасць, а праз галасы, чалавечыя галасы, якімі мы можам не толькі паказаць і плынь возера, і рэчкі, але галасы могуць настолькі увайсці ў чалавечае сэрца і раскрыць вось гэтую менавіта тайну, сардэчную тайну чалавека. Вось гэтым валодае толькі радыё. Голас акцёра, выдатнага акцёра, які можа рабіць цуды, гэта музыка і гэта напружанасць самога сюжэта, самой фабулы. Таму што проста творы, такія апісальныя творы, канешне, яны таксама робяцца на радыё, але тут павінна быць такое дзеянне, якое б нас трымала каля радыёпрыёмніка. Вы с дзяцінства говорили, что вы любите литературу, у вас богатая библиотека, а вот зараз апошнім часам у моду, скажем так сказать, хорошую моду уваходзяць аўдыокнігі. Як вы лічыце, якое будучае у аўдыокніг? Мне не хацелася б проста начытваць творы. Мне хацелася б, каб з гэтага твора адбыўся і стаў на фундамент новы твор, які называецца ўжо аўдыёспектакль. Вось менавіта ў рэчышчы аўдыёспектакля хацелася б мне бачыць аўдыокнігі, але мне здаецца, што яшчэ прыйдзе гэты час, што слухач абавязкова натрапіць на самыя выдатныя творы беларускіх аўтараў, і гэты жанр будзе развівацца. Тым больш, што ён вельмі малады, і я хочу сказаць, што туды павінны прыходзіць людзі падрыхтаваныя, людзі, якім не проста хочацца сябе праявіць як акцёрскі, а якія б маглі пра сябе забыць пра сваю індывідуальнасць і узысці сябе як бы і пералажыцца ў тое слова, якое для нас з'яўляецца вечным, беларускае слова, і стаць гэтым словам, самому стаць гэтым словам, а не пахваліцца, што я прачытаў такі і такі твор. Для мяне аўдыокніга — гэта перш за ўсё стрымліванне сябе і максімальнае выяўленне аўтарскага стылю. Заканчиваючи нашу сустрэчу, я хотел бы перейти до нашей традыцыйнай пытанкі. Что для вас значит любить свое? Захаваць сваё і зрабіць так, каб яно не было расплюндрована, як ужываючы слова Караткевіча, я скажу так: не плюндраваць, а захоўваць. Дзякуй. Ну а вось якія 3 месцы ў Беларусі, на ваш погляд, павінен наведаць кожны? Я б хацеў так, напрыклад, падзяліць нашу тэрыторыю на такую сістэму каардынат, такую вертыкальную і гарызантальную. Першае — гэта поўнач Беларусі. Вось мне здаецца, што Полацк, Віцебск, славутыя нашы гарады. Ідём на поўдзень. Там абавязкова мы павінны паглядзець мясціны, звязаныя з Тураўскім княствам. Это Кірыла Тураўскі. І ўсё, што звязанае з Дастаеўскімі. Ідзем на захад. Абавязкова, я лічу, трэба наведаць вось гэтую Навагрудчыну, вось гэты арэал Завоссі, Адам Міцкевіч і бібліятэка Шчорсы Хрыбтовіча. І калі мы потым на ўсход пяройдзем, то там, канешне, мы сутыкнемся з Георгіем Каніскім, знакамітым нашым таксама рэлігійным дзеячам, і Мсціслаўлем, горадам Горкі, дзе жылі і тварылі нашы славутыя браты Гарэцкія. А калі б раптам у вас была такая магчымасць, з кім бы з гістарычных асоб вы хацелі б сустрэцца і пагаварыць? Абавязкова я хацеў бы памаўчаць
разам з Максімом Богдановичем. Вось, а пагаварыць я б хацеў з Владимиром Караткевичем. Ну, дякую, Олег Олександрович. Ну, ми з вами завтра зустрінемося, як звичайно, на Червоній 4. А нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогоднішнім соразмовцем для вас був Олег Вінярський, актер і режисер Беларускага радыё. Усяго найлепшага, да пабачення.